Прывітанне, сябры! З вамі Марыанна. Я з Беларусі, з Менску, але зараз жыву у сталіцы Літвы Вільнюсе. У мяне ёсць тры каналы: Марыанна Гру 1, Марыанна Гру 2 і Марыанна Гру 3. Запрашаю вас зазірнуць на ўсе тыя каналы. Але трэці канал пакуль што, ну, такі спящий, як я яго называю, але ў мяне ёсць задумкі как бы неяк працягваць і там публікаваць нейкія матэрыялы. Я зноў выказваю сваё меркаванне, і падзеі працягваюцца. І сёння ў мяне меркаванне, ну, такое полушутку, полусур'ёз, і яно будзе недоўгім. Значит, што я хачу сказаць? За гэтыя дні, пакуль я записывала яшчэ тое меркаванне папярэдняе, глядзіце яго пад назвай «ІМХО» ад 20.07.2025, а сёння будзе ІМХО ад 24 ліпеня 25 года. Значит, вось у нас такое адбылося тут у замежжы, у Літве, у Вільнюсе, беларускай дыяспары. Я лічу, што з аднаго боку такі сур'ёзны выпадак, а з іншага боку, ну, смешны выпадак. Ведаеце, я не збіраюся так, як какой-то псіхолаг, альбо нейкая какая-нибудь паліталагіня, альбо, ведаеце, такая что-нибудь по гендерным, что-то такое специалист, распавядаць вам. Я просто з вышыні пражытых гадоў, как бы свайго жыццёвага вопыту магу зараз толькі пасмяяцца. Ну, я думаю, што мяне глядзяць, ну, некаторыя людзі, мае сяброўкі, прыяцелькі, былыя калегі, якія, можа, жывуць яшчэ ўнутры краіны. І, можа, у іх няма доступу да, ну, так, яны не могуць, можа, прачытваць навіны і што адбываецца тут за мяжой і канкрэтна у Вільнюсе. Таму я скажу, просто назову гэты выпадак і апішу. Значит, тут ёсць такая арганізацыя, яна вельмі паважаная, і яна такая полутаемная, таму што гэта арганізацыя дапамагае беларусам выязджаць з краіны. Ну, якім беларусам? Самым сумленным, альбо тым, якія выйшлі з-за кратаў, альбо тым, якія там пераследуюцца, альбо былым палітзняволеным. Яны дапамагаюць неяк эмігрировать. І таму гэтая структура вельмі важная, і мы ёй усе удзячныя, асабліва тыя людзі, якім яны дапамаглі. І, конечно, сваякі тых людзей. Але, ну, і там, конечно, працуюць какие-то людзі. Я нават не ведаю, колькі людзей, іх імёны, прозвішчы, твары, абсалютна. Ну, нават я і не цікаўлюся ніколі, не цікавілася, але я как бы ведала і чула, і час ад часу з'яўляюцца навіны про ту арганізацыю. І там, ну, такой бы, можна сказать, уже быў кіраўнік, самы галоўны такі чалавек, мужчына, но для мяне он малады мужчына, хотя это и уже не хлопец, и не парень, это уже таких сярэдніх лет мужчына, які, ну, как бы узначальваў гэту арганізацыю. Яго імя і прозвішча я называць не буду. Хто захочаць, ну, я ведаю, адні гледачы, хто глядзяць мяне, яны цудоўна ведаюць яго імя і прозвішча. А тыя, хто не ведае, ось зацікавіцца, ну, калі ласка, сцяг вам у рукі, самі старайцеся знайсці. А яго імя і прозвішча даволі вядомае тут за межжам, і не толькі ў Літве і ў Вільнюсе, я упэўнена, што і ў Польшчы, у Варшаве, ну, такой сярод беларускай дыяспары. Я яго сустракала двойчы ў сваім жыцці, как бы больш-менш блізка. Аднойчы на адной імпрэзе, на адным такім этом, быў такі сніданак, на які мы былі запрошаны адной вельмі паважанай і цудоўнай жанчынай. якая все оплатила, арганізавала на 25 сакавіка, прысвечаны Дню волі. Вось. Туды былі запрошаны вельмі цікавыя людзі, і не так шмат. І мы сели все за столом. І так апынулася, што я сидела, а побач сидел гэты чалавек, гэты мужчына, галоўны герой сённяшняй падзеі. И мы там как бы у виде тоста мы произносили нейкія прамовы, і я штосьці распавяла пра тое, якое значэнне для мяне мае Дзень волі, 25 сакавіка. І я памятаю, што і ён вставаў і произнёс прамову. Але мой вось гэты, ну, как сказать, моя гэтая праблема са зрокам, нават я сижу вось так, твар у твар, і, можа, паглядзела, і калі ён выступаў, я не запоминаю лица, твары. Ну, бейте меня, жгите каленым железом, забейте меня. Ось, я, можа, думаю, сярод гледачоў, ну, яшчэ вы не дажылі да такой праблемы, хай яна вас мінуе, але, можа, хтосьці і таксама мае такую праблему альбо будзе мець, чым старэйшы яны будуць станавіцца. Верыце вы альбо не. Вялікія прадметы, фігуры людзей, все, мебель, конечно ж, не тыкаюсь ни в какие тут столы, стулья. Я бачу. А вось твары людзей я не бачу, дэталёва не бачу, а таму я іх не запамінаю. Не запамінаю ніколі. І вобразы ў мазгу меня они не пакідаюць, я іх не памятаю вось так. Толькі тых людзей, якіх я ведаю з свае мінулага жыцця, са свайго еще з Менску і тут, які я вот представляю, і я представляю, як яны выглядаюць. Але вот новыя все людзі, якіх я тут сустрэла, і мы знаёміліся, по 20 хвілін размаўлялі, у меня вобраза не ўзнікае. Ну, нават это не толькі у мяне, это ёсць увогуле без зрока нават такая праблема. Я калісьці выпущу відэа, прысвечанае гэтаму. Ну дык вось, я, конечно, не запомніла ягоны твар. І вось зусім недавно, у чэрвені, калі мы былі на прыёме у амерыканскай амбасадзе з нагоды 200 какой-то там 49 гадавіны дня нараджэння і Дня незалежнасці Злучаных Штатаў Амерыкі, і там под гэтым вялікім тэнтам мы з мужам шлі, і мы падышлі, там стаялі некалькі беларусаў, і у тым ліку і гэты чалавек, гэты мужчына. І ну, мы сталі размаўляць, а я говорю свайму мужу: «Ну, Олежка, скажи, кто, представь, кто». Вось. А ён-то, можа, памятае мяне, как же, мы ж сидели побач, і ўвогуле оказалось, ну, мне такое ўражанне, што ён лічыць, што яго все уже мусілі ведаць у твар і пазнаваць яго еще. І ён как бы ему вельмі не спадабалася. Вот у меня было такое ўражанне, что я сказала: «А кто это, Олег, представь, кто это?» Он говорит: «Это же вот имя и прозвище». А, я говорю: «Окей, прывітанне». Ля-ля. Ну, потым там былі такія фразы. Вот шчыра скажу, мне не спадабалася, як ён зрэагаваў на тое, што я там сказала, чисто по прыёму. І как бы, ну, так не вельмі нават паважліва і добразычліва ён штосьці такое сказаў. І адышоў ад нашай групкі. Ну, а тут, хто застаўся, я крыху працягнула і кажу: ой, мне стало аж сорамна от моей фразы. Ну, это я стебанулась, потому что, конечно, мне не было сорамна. Я просто так, ну, ён сябе, вот на мой погляд, павёў непрыгожа. З жанчынай, якая амаль у маці яму гадзіцца. І жонкай таго чалавека, журналіста, якога ён цудоўна ведае. І сто раз яны сустракаліся, не то, што я там два разы. Так што і вось так вот, і такі чалавек узначальваў гэтую арганізацыю. І раптам пазаўчора, вот ведаеце, я не поверыла сваім вачам. Калі б гэта не быў тэлеграм-канал вельмі паважанай структуры і сродка масавай інфармацыі, якія паважаю і дзе я заўсёды чытаю навіны, А я ведаю, што гэты сродак масавай інфармацыі ніколі не апублікуе fake something, штосьці фэйкавае, таму што яны абавязкова правяраюць толькі тое, што сапраўды здарылася. І я чытаю, што такой-то, такой-то, на такого-то, такого-то некалькі жанчын паскардзіліся, зараз увага, што ён дасылаў ім фатаграфіі. Я цытую зараз, як было напісана ў навінах гэтага паважанага сродка масавай інфармацыі. Фатаграфіі свайго палавога органа. Я не паверыла сваім вачам. Я перачытала з лупай некалькі разоў. Што я не поняла, не зразумела. Оказывается, как бы, ну, ён дасылаў фоты свайго. Ну і, ведаеце, оказывается, у міжнароднай практыцы і ўвогуле, оказывается, такая праблемка існуе. І так с английского это называют, сейчас я вспомню, это dick pic. От английских слов dick и pic. Но я не могу это, я думаю, что носители языка, это нам легко гэта казаць, а вось носители, напэўна, уже смяюцца. Вось. Ну, карацей, я так хочу сказать. Диковые пики или пиковые дики. Или пиковые дикари, или дикие пикари. Карацей кажучы, без гумару да гэтага я просто не могу далей казаць. Я вот со смехом буду казаць вам. Значит, ён, оказывается, дасылаў, і некалькі жанчын паскардзіліся на яго. І палічылі гэта, как это сказать, харасментам альбо гвалтам таким віртуальным. І ну, я не поверила спачатку, думаю, гэтага не можа быць. Ну, не можа такога быць, чтобы ён так павёў сябе. А потым пошло, пошло. Но самае цікавае, калі я стала ўжо далей з лупай чытаць далей, то там было сказано, што ён прызнаў гэта. Ён гэта прызнаў і штосьці нават напісаў, как бы сваё такое, ну, не будзем казаць апраўданне, тыпа апраўдання. У гэтым апраўданні ён нібы не то, што ось як зараз кажуць там адна спецыялістка па гендерным пытанням і гэтак далей, што ён не толькі как бы не выбачыўся, ён прызнаў, але не выбачыўся і нават как бы сказаў, што нібы хтосьці, ну, как бы ён, да, ён штосьці, ну, не добрае зрабіў, але вот штосьці такое. Я не памятаю дакладна, але я ведаю дакладна, як рэакцыя людзей, што ён не пакаялся і не прынёс прабачэнне. Ну і, конечно, тут все это дыяспора, людзі, як заўсёды, тыпова для беларусаў, адразу как бы раздзяліліся. Адні, конечно, у абарону яго, ну, напэўна, гэта мужчыны, я думаю, а іншыя, конечно, ну, как бы абвінавачваюць. Я не буду казаць, кто што, маё ўражанне і маё меркаванне наконт гэтага. Конечно, улічваючы ўзрост гэтага мужчыны, можна зрабіць такую выснову, што гэта захворванне мозга, захворванне ўнутранае. Таму што ні адзін нармальны мужчына яго ўзросту, а ён дарослы, не будзе гэтым займацца. Гэта проста, ну, как бы ненармальна, мягко будем казаць і далікатна. Ну, я магу уявіць, уявіце і вы сабе, што калі б гэта быў які-то такі подлетак. А подлетки, вось, согласно ангельскому узросту, да, вот эти тинейджеры, да, у которых узрост на лічбу, якая на суфікс teen заканчивается. Гэта от 13 до 19, гэта подлетки. Ну, это не толькі я, это заўсёды. Да гэта ідзе отрочество, детство, а потым пасля подлетка ідзе там юнасць, моладасць і гэтак далей. Гэта подлеткі, яны у сваю чаргу от 13 до 19, мы не можем параўнаць подлетка 13 гадоў і 19, амаль ужо дарослы чалавек. Таму яны у сваю чаргу падраздзяляюцца на early teenagers, это 13, 14, потым middle teenagers, средние, это 15, 16, и, конечно, late teenagers, 18, 19. Ну так вось, калі уявіць сабе вот таких ранних тинейджеров, которым 0, 12, 13, 14 гадоў, калі хлопец пачынае так созревать і вось как бы играется и гуляется ў гэтыя рэчы, і пры нынешних этих фото магчымасцях і відэа можа такой, ой, хочется сказать грубое слово, хернёй заниматься, то гэта яшчэ адна справа. Ну, все, наверное, хлопцы праходзяць, мы толькі не ведаем, нават мамы не ведаюць пра сваіх сыноў. Толькі сам хлопец ведае, як было з сябрамі, з дзяўчынамі і гэтак далей. А вось, ну, даже late teenagers, уже 18-19, не будет такой, уже фигней страдать и займаться. Лепш будзе уже мець дзяўчыну. Но тут, чтоб дарослы мужчына, гэта раз. Другое, ён цудоўна ведае, што ён является, узначальвае такую арганізацыю сур'ёзную, якая лічыцца вельмі патрэбнай і карыснай арганізацыяй для ўсіх беларусаў замежжа, да і ўнутры краіны. Трэцяе, ён публічны чалавек такім чынам. Яго шмат хто ведае. Гэта ягоныя какие-то калегі, можа, знаёмыя. І калі б ён яшчэ дасылаў когда-нибудь на остров там какой-нибудь, я не знаю, Мадагаскар кому-нибудь, альбо какой-нибудь Абу-Даби или в племя Тумбу-Юмбу такие фото досылаў якім-то жанчынам. Ну и мы б ніхто і не ведалі. Вот страдает такой фигней, ну и хай себе страдае. И тешится. Можа, яны зрэагуюць, можа, напишуць: «Wow, I like it very much». Но, але сваім тут знаём, калі такім же беларускам. Ну, скажите, калі ласка, аб чым гэта можа сведчыць? Альбо, што это просто, ну, калі у яго няма дыягназу у мозгу, то это полный дурак. Это просто. Я нават не заменяю гэта слово. Таму што, ну, сапраўды, сябры, ну, уявіце сябе, перад тым, як штосьці такое зрабіць, да, ты на, ну, я не кажу на там 10 крокаў, да, ну, на 2-3 крокі наперад ты паразмыслі, а што будзе далей? Вот я ёй дашлю Ивановой, Петровой и Сидоровой. Ты же іх ведаеш, можа. Ты ведаеш, якога тыпа гэтай жанчыны, як яны могуць зрэагаваць. Прадбач гэта. Гэта ж как драйверы за рулём. Яны на дароге увесь час прагназуюць ситуацию. Вот едет курица какая-нибудь, и что она может зараз, куды свернуть, как показать направо, а сама поедет налево, ці что, затормозит альбо газанет. Опытные драйверы, все драйверы на дороге мусяць прагназаваць ситуацию на крокі наперад. Шахматисты на 100 ходов наперад. Гарри Каспаров там, ну, может, на 1000 просчитывает ситуацию. Но ты просто звычайны мужик, уже дарослый. Мы, кожны дарослы чалавек, мы отличаемся, адрозніваемся от детей. Дети не. Разумееце, калі не беруць спичку, зажигают и бросают, и зажигают занавеску, яны на тры крокі наперад не мысляць, у них мозг яшчэ не развіўся. Дык атрымоўваецца, у цябе таксама мозг не развіўся ў твои гады. Ось. Это просто такое глупства. Але я лічу, калі вось гэты бы чалавек яшчэ, ну, крыху там, ну, без жанчыны, можа, жыве, можа, засумаваў, можа, зрабіў гэтае фота і, можа, ну, адной камусьці даслаў, адной. А та взяла і паскардзілася, пакрыўдзілася. І тады можна ж сказать: «Ой, ну, блин, ну я там выпила или что такое это», ну, бес попутал. Як мы кажем, ну, одноразово, что, ну, вось бес попутал, был под уплывам алкоголю ці што, не ведаю, вось так ся. Але гэта так я разумею, рабіў рэгулярна, рабіў неаднаразова і розным людзям, розным жанчынам, дзяўчынам. А пра што гэта сведчыць? Ну, я лічу, гэта альбо просто дурак, альбо гэта дыягназ. Гэта хвароба. Хвароба такая же, як у парку мы бачым. У парку эксгібіцыяністы, яны толькі ў публічных месцах. У меня был двойчы ў маім жыцці у Берасцейскім парку мы з сяброўкай, з аднакласніцай бачылі эксгібіцыяністы і все бачылі, што ён нам прапанаваў. І яшчэ раз таксама нас было чацвёра дзяўчынак, мы па раніцах бегалі у парк Горького у Менску з общежития Инязовского. І мы пабеглі, і калі ўбеглі ў парк, вось там у кустах таксама. І вось такой был у меня вопыт. І таму я кажу это таксама з ведамі. І якую вось я зрабіла выснову пасля гэтых двух кейсаў, так сказать, случаев маёй сустрэчы з эксгібіцыяністамі: калі мы былі школьніцамі, ну, старэйшых класаў, з маёй аднакласніцай ішлі па Берасцейскому парку, і на лаўцы сидзеў такі чалавек, і мы просто праходзілі міма, а яны звычайна робяць так, там ось так робяць, там нейкі гук издаюць, і мы глянулі на яго інстынктыўна, что он как-то так привлек нашу увагу, і ён сидзеў на лаўцы, і мы глянулі, і моя сяброўка адразу ўсё зразумела, а я яшчэ была такая лапушка. А я говорю: «Что он там колбасу какую-то держит?» Ось у меня было такое ўражанне, такая червоная какая-то. Я говорю: «Что за колбасу он держит там?» А она: «Пошли быстрее». И мы убежали, мы побегли, и он такі расчараваны. Але я думаю, што для іх самы кайфец — это калі вось ён прывлікае увагу, это, і вось дзяўчынкі, жанчыны, дзяўчыны вот глянуць, і вот для яго это кайфец. Я думаю, ну, он, можа, хотел бы и большего, але, ну, хотя б глянули. Вось. А ўжо калі мы тады з дзяўчынкамі пабеглі ў парк Горького, і так вот толькі мы вошли в воротики, в калитку убежали, такая дорожка, а тут такие кусты растут, и он в кустах. А мы брали скакалки с собой, потому что мы бегали, а потом мы прыгали. Пойдем побегаем и попрыгаем. У прамым сэнсе. Ну, рабілі розныя практыкаванні, і у тым ліку і прыгали на скакалках. У нас у кожнай была ў руке скакалка своя. А калі мы бежали, мы былі такі, таксама першы курс это был, дарэчы. І мы былі робкія такія, ага. А одна з нас была, як зараз помню, Наташка ее звалі. Яна была вельмі смелая дзяўчына. І калі мы так мы нават не забежали, мы уже зайшлі, каб потым побежать, ну, как-то так. И он такой из кустов, там штосьці. Мы так раз, что такое? А он там, показывая нам, стоит между кустами и, значит, и еще так как бы рухае, рухае. Я так испугалась. Мы все, вот трое из нас, нас было чацвёра, трое из нас вельмі спужаліся. А вось гэтая Наташка, она как подняла крик и на него. И она сказала: «Что ты тут надо, я тебе сейчас этой скакалкой, — говорит. Мне так это запомнилось. Я тебе, — говорит, — сейчас этой скакалкой, блядь, как». И ведаеце, она не успела докричать яшчэ свой этот, ну, тираду, як его как ветром сдуло. И он как-то он там за эти кусты где-то побег, убег, знік. И мы таксама как побегли, каб там займацца дзесьці, где было больш людзей и так далей, так больш людна. І я зрабіла такую выснову. Гэтыя эксгібіцыяністы вельмі баяцца шуму, крыку. Яны хочуць гэта ўсё па-ціхаму рабіць. Вось. Можа, яны разлічваюць на тое, што сярод 100 дзяўчын, жанчын, які будуць праходзіць міма, ну, 99 пройдуць мимо, а одна как бы: «Вау, а что это такое?» Зацікавіцца, подойдет. Яны звычайна прапануюць: «Ну, подержи, потрогай». Ну і все пачынаюць там. Можа, они разлічваюць, вот для него это просто супер кайфец. А у асноўным, конечно, все, я нават думаю, ну не веру, что нават 99 пройдзе, а одна. Я думаю, что 100 из 100 уще спужаются, убегут, и это самое что, это убегают просто бегом у прямым сэнсе. Дзяўчынкі, дзяўчыны, ось. Ну, жанчына можа что-нибудь. Зараз я бы ни за что не побегла. Я б зараз вот так, как та Наташка. Я зараз вельмі смелая і часто не баюся нічога. І я б ему таксама, ну, мало б ему не показалось. Вось. Таму што я, тым больш я ведаю, это не маньяк, это не забойца, яны самі баяцца вельмі шуму, пылі, крыку і гэтак далей. Ну і вось гэты чалавек, я вяртаюся да гэтага галоўнага героя. Ну як ён мог не пралічыць на два-тры крокі наперад? Што цябе чакае пасля гэтага? А если одна з іх что-нибудь, как-нибудь это всплыве? Ну, это просто, ну, сказать, что гэта недальнабачна, это лічы, что ничего не сказать. Я уже сказала, як это оценивается. Цяпер я б хотела как бы сказать, і што ему рабіць зараз, які выхад? Вось тут такі меркаванні. Вось ему трэба пакаяцца, выбачыцца. Ну, как бы выбачыцца перад кім зараз, да? Ну, да, за ўчынак у цэлым, да. Ну, покаяться. Покаяние — это слишком моцна для яго, занадта. Я думаю, что калі ён тым больш прызнаў, самае лепшае на яго месцы, вот, и как бы я так вот размышляю, было б, ну, сапраўды прынесці прабачэнне і просто адразу, як толькі это стало вядома, ціха знікнуць, просто уйти со всех посад, звольніцца, я не ведаю. Вот как у нас тут это Мельникова, да? Ось такая вот, про якую таксама казалі: «Ой, такая, ой, такая была добрая, про нее, на ее поглядишь, ніколі не скажешь, что она способна скрасти 150 или колькі тысяч евро. Ось, и что она может подмануть, она такая добрая, она всяк». Вот такие сердобольные, я не разумею, что это за белорусы такие. Ну як так можно быть такими, даже не могу сказать, что толерантными, памяркоўнымі, терпеливыми, даверлівымі? Я таксама лічу, что это уже глупства. Ну, нельга быть такими, вот такими вот. Ну, ну, называйте рэчы сваімі імёнамі. Ну, скрала, прошмандовка, прохиндейка, наколола вас, была засланная, была агентка режима, а их там полно, у тым ліку і вакол лідаркі. Я не выключаю, што і ў гэтай арганізацыі невядома хто. І вот этот галоўны герой яшчэ невядома хто ён. Можа, это спецыяльная правакацыя, каб дыскрэдытаваць гэту арганізацыю, усіх людзей, якія там працуюць. Ну неужели мы гэта не можем, этой версии все? Не, мы адразу пачынаем і апраўданні какие-то шукаць, і то, і сё. Чалавек сам уже прызнаў. Я лічу, ніякім там, а і зараз кажуць, сама арганізацыя мусіць рашаць. І вось сёння чытаю, арганізацыя сабраліся, вырашылі, альбо это учора было, типа, мы вырашылі прыпыніць, часова прыпыніць з ім там супрацу, какую-то херню. Ну, я не могу уже это читать и не могу это терпеть. Ну, какое часова прыпыняць? Под зад ногой, вот просто пендаля, вот так. Все, знікні так на острова Абу-Даби куда-нибудь. Все, туда, куда Мельникова знікла, и ты таксама. Каб цябе ніхто больш не чуў, не бачыў, и все. Какое супрацоўніцтва яшчэ можа быць? Зараз прамачу ў горле. Зеленый чай у меня тут. Я чула такое меркаванне. Тут вось как бы з яго боку, ну, это вопрос даверу. Пытанне даверу. Это ж таки, ну как же он мог так предать, вопрос даверу? Ну, якое это пытанне даверу? Гэта калі чалавек альбо лідарам себя, всё, это не мы выбираем не тому, что мы доверяем. Мы альбо паважаем і бачым, што ён прапануе, праграму, это палітык, я маю на увазе, і што ён будзе рабіць, што абяцае, што рабіць і што он потым робіць. І мы ацэньваем яго па дзеянням і па выкананням гэтых ну, абяцанняў, і ягонаму уму, і гэтак далей. Что тычыцца вот таких ситуаций, это пытанне не даверу, а это пытанне рэпутацыі. І тое, што чалавек працуе над рэпутацыяй гадамі, а губляе ее за секунду, за хвіліну. Ось такі ўчынкі, що? Больш таго, псіхолагі все кажуць, ось 20 гадоў чалавек был, ай-яй-яй-яй-яй, такой сякой. Але стоіць яму адзін учынак нейкі ну, зрабіць, і ягоная рэпутацыя губляецца в адной хвіліне, і аднавіць яе ён ніколі не зможа больш. А чаму? Таму што у памяці людзей усё то добрае, што ён зрабіў, всё, яно ўсё перакрэсліваецца і забываецца, яно не ўлічваецца. У памяці людзей будзе жыць толькі вось гэты учынак. І колькі б нам зараз не гаварылі, якая Мельнікава была дзелавая, якая яна там столькі зрабіла, з чагосьці там перамовы правяла, альбо штосьці там. Ейны апошні ўчынак: скрала 150 тысяч беларусаў, всех наколола, если не сказать самым крепким словцом, и свалякала, и ўсем утерла нос. І мы все утерлись, приглынули. Чаму мы такие даверлівыя? Называется: доверяй, но проверяй. Заўсёды. Подвергай сумнению, критикуй, анализируй. Вось гэта трэба рабіць. А вось так, да такіх сітуацый прыводзіць. Так вось, гэта рэпутацыя, это пытанне рэпутацыі. І що тут вось з пункту гледжання і з боку калег, асабліва з боку самого чалавека, ён мусіць сам сысці, уйсці ў той же момант. І, дарэчы, як толькі ён так зробіць, адкрыта, публічна, ну, прынесе прабачэнне і скажа: «Я ухожу в отставку», яму павагі будзе больш, і людзі потым его могуць дараваць ему і как бы забудуць, і не будуць зла ну, мець і хаваць там. А калі ён будзе хитрить, працягваць, і с ним какие-то часовые, его отстраняют часова. Ну чаму вы не можете адразу? Ну, і ўсё. Хай здае справы, і я ўжо раней сказала. Гудбай, а уже выносить ли выбачэнне, гэта ўжо яго асабістае рашэнне. Мы ж не можем казаць, ён мусіць выбачыцца. Та, сябры, Прыбачэнне прасіць или выбачацца — это асабістая справа і рашэнне кожнага чалавека изнутри і прызнанне памылак. То бок пакаянне. Пакаянне вельмі важна. І гэта маё асабістае меркаванне. Ці падабаецца яно, ці не. А яшчэ, как жанчына, уже и бабуля, ну, я же молодая была и все. Я просто хочу параіць усім таким же глупцам, які яшчэ, можа, маюць такія намеры і жаданні, да. Ну, я не ведаю, я ад свайго імя, але і я мяркую, што вот з кім бы я не общалась за свои 66 гадоў, з жанчынамі, дзяўчынамі, сяброўкамі і гэтак далей, мне здаецца, што я крыху ведаю ўсё ж такі псіхалогію нас, жанчын. Дорогие мужики, ніколі вы не можете взять жанчын, прывабіць альбо как бы имиджем вашего Егорки, вашего дикого пика или пикового дика. Ну, это ж не параўноўвайце, калі вы захапляецесь нашими формамі, нашими ню-фатаграфіямі, якіх, да, так мы ж прыгожыя. Я, як жанчына, калі вижу прыгожую обнаженное тело іншай жанчыны, альбо крыху прыкрыты, там, у купальнікі, я таксама ацэньваю красоту, прыгажосць, і што мне падабаецца. Ну і што? І ўсім так. Я ўпэўненая. Но ніколі мы не клюнем на фотографию дикого пика или пикового дика. І я упэўнена, мне здаецца, на 99,9% скажу ад імя ўсіх жанчын. Толькі такая же хворая жанчына, дзяўчына, у якую мазгу хворасць і паталогія, аномалія, отклонение, яна можа на гэта клюнуць. І вы такім чынам знойдзеце адзін аднаго. Ну и ветер вам в спину, парус вам в руки. И плывите разам. Но это шанец вельмі малы. І гэта не азначае, што жанчыны адмоўліваюцца ад стасункаў з мужчынамі. Але не на гэта мы клюём. Мы ацэньваем вас ум, перш за ўсё. Вот, умный. Фізічную вашу падрыхтоўку, калі у вас такі живот, калі вы какие-то абрюзглыя, ні мышцаў няма, нічога. Вот нам можна крыху лишний вес, мы аппетитненькие, а вы нет, вы не аппетитненькие. Вы мусіце быць фізічна ось, і добрымі, умными, не жадными і аккуратно, опрятно апранутымі. Вось гэта нас прывлекае. Для мяне, дарэчы, самы прыгожы мужчына, вот я лічу, вот для нас же характерно что? Эти сукенкі, эти все там, вот эти все прыгажосці там, и так далее, брошечки, там, шалики, перстеньки. Мужчинам это. А что? Для мяне самый сексуальный мужчина — гэта у касцюме, ну, любого колера, ну, то есть только не на пахаванне там чорны. У касцюме, брюки, пиджак, рубашечка, не абавязкова белая, может быть и блакітная или полосочку там, ось, ну, не ў горошек, конечно. Вось, і, ну, калі ў галстуке, калі без галстука, вот костюм и рубашка. Никакие там тишотки, джемпера, ну, бывают джемпера, конечно, на everyday, конечно. Але вось мужчыны, конечно, таму, ну, вообще такие торжественные выпадкі мужчыны заўсёды, ну, как бы прыходзяць у касцюмах. І вось это самый сексуальный выгляд мужчины, а не фотка вашего дикого пика или пикового дика. Так что, паважаныя мужчыны, не будьте глупцами, як паказаў гэты галоўны герой на сённяшні дзень. Ніколі не рабіце, не паўтаряйце гэтага з жанчынамі. А лучше будьте умными, спортивными, подтянутыми, в физической форме, добрыми и не жадными. Ну и трудолюбивыми, конечно. Дапамагайце жанчынам. І тады вы будете заўсёды мець поспех. І так, вось такая падзея здарылася ў нас на дадзены момант. Все абмяркоўваюць. І я таксама захацела выказацца. Вы, конечно, можете не верыць ніводнаму моему слову. І, конечно, можете толькі паслухаць і зрабіць выснову і выработаць сваё меркаванне наконт гэтага. А калі захацеце выказаць сваё меркаванне, открывайте, фарміруйце свой канал на YouTube и записывайте сваё меркаванне на камеру, і мы сможем его паслухаць і паглядзець. Я так чакаю, калі я даждусь ад кагосьці свайго асабістага каналу, дзе кого-то из людзей, якіх я ведаю, і каб пачуць, вось што ён, яна думае, робіць і гэтак далей. Моя мара застаецца. У тым ліку і мае былыя студэнты, чакаю ад іх, але, ну, я нікога не сустракаю. Пакуль я адна такая. Маріанна. Яшчэ раз вялікі дзякуй. З вами была Маріанна. І да наступных сустрэч. Пакуль.